У Беларусі 21 гадзіна, час на аб'ектыў. Падсумаванне галоўных навінаў Беларусі і замежжа. Пра самае важнае ў гэты чацвер распавяду вам я, Юлія Лабанова. Добрый вечер. На сегодняшний день ресурсов для обеспечения работы органов здравоохранения достаточно. Між тым, цяпер хворыя на COVID-19 будуць лячыцца таксама ў дома. Ратуем айчынныя прадпрыемствы. Предполагаемый объем средств, который мы можем получить в текущем году, может составлять от 500 миллионов до 900. Питание спасает, потому что у меня на данный момент другого варианта нет. Дапамога для самых неабароненых цяпер пад пагрозаю знікнення. Пацыенты з пацверджаным COVID-19. Кантакты першага ўзроўня таксама хворыя на небальнічную пнеўманію. Цяпер будуць лячыцца ў дома. Гэтак пастанавіла айчыннае міністэрства аховы здароўя. Штопраўда, пазбаўляць стацыянару будуць толькі тых, чый стан не крытычны і каго дома могуць даглядаць сваякі. Падрабязней пра сітуацыю з каронавірусам у Беларусі Ярослаў Сцешык. Напрыканцы зімы Владимир Каранік запэўніваў беларусаў, міністэрства аховы здароўя цалкам падрыхтаванае да каронавіруса. Хапае і ложкаў у шпіталях, і апаратаў штучнай вентыляцыі, і сродкаў індывідуальнай абароны для медыкаў. У нас разработаны планы перепрофилирования коечного фонда и разворачивания коек для того, чтобы основное в данном результатах, то есть коронавирусная инфекция, становится действительно угрожающей в том случае, если мы не можем обеспечить адекватное медицинское сопровождение. А цяпер са шпіталяў дадому выпісваюць не толькі тых, хто кантактаваў з хворымі на каронавірусную інфекцыю, але і саміх заразных хворых, і тых, каму паставілі дыягназ небальнічная пнеўманія без пацверджання COVID-19. Адпаведны загад Владимир Каранік падпісаў напярэдадні. Организовать оказание медычной допомоги пациентам с инфекцией COVID-19, бессимптомными формами захворывания и легким течением захворывания у амбулаторных умовах. Организовать оказание медычной допомоги у хаце пациентам с небольничной пневмонией с нетяжким течением у отповедности с додатком 1. Як гэта будзе працаваць на паперы? Хворых з лёгкай і сярэдняй цяжкай пнеўманіяй адправяць дадому. Доктар пакіне план лячэння сваякам і будзе наведваць хворага не радзей, чым раз на 3 дні, а званіць штодня. Стане горш, завязуць у шпіталь на машыне хуткай дапамогі. З хворымі на каронавірусную інфекцыю парадак падобны. Калі няма сімптомаў або хвароба ідзе ў выглядзе вострага рэспіраторнага захворвання, пацыент, цытата, ізалюецца па месцы жыхарства на 2 тыдні. Его везут туды медбригадай. Это является семейным очагом, и работа в очаге инфекционной болезни, она требует наличия определенных средств индивидуальной защиты и определенных мероприятий по защите людей, которые находятся в этом же очаге. Дома пациент мусіць сядзець у асобным пакоі з асобным посудам і ручнікамі, а калі надта трэба пайсці ў краму ці аптэку, то мусіць надзець маску. Медики должны быть защищены на 3-м уровне биологической опасности, потому что этот возбудитель относится к особо опасным инфекционным агентам. Паводле загаду Владимира Караніка, медычная бригада для хатніх пацыентаў мусіць быць забяспечаная супрацьэпідэмічнымі воданепранікальнымі халатамі, акулярамі, пальчаткамі і рэспіратарамі у неабходнай колькасці. Грошы на медыцыну ёсць, запэўніваюць ва ўрадзе. На сегодняшний день ресурсов для обеспечения работы органов здравоохранения, учреждений здравоохранения в нынешних достаточно сложных эпидемиологических условий достаточно. Але на практыцы з ахоўнымі сродкамі праблемы. Генеральная прокуратура накіравала міністру аховы здароўя і старшыні канцэрну Беллегпрам прадпісанне ліквідаваць неэфектыўнасць ахоўных масак. Тое, што нашылі на фабрыках паводле стандарту 19-гадовай даўніны, паказвае эфектыўнасць толькі ў 10% выпадкаў. Такія марлевыя павязкі ад Беллегпраму паставілі ў 6-ю гарадскую клінічную бальніцу, дзе цяпер найбольшая каронавірусная нагрузка, паведамляе генпракуратура і патрабуе рабіць маскі толькі з адпаведнымі фільтрамі. А хворых на каронавірусную інфекцыю у Беларусі ўжо 4204, паводле афіцыйных звестак. 40 чалавек памерлі.
Адмыслоўцы звяртаюць увагу, што афіцыйная статыстыка мае дзіўны прырост, толькі 12-15% хворых на дзень, што адчувальна ніжэй, чымся ў суседзяў. Прытым колькасць новых інфікаваных рэзка ўпала 11 красавіка, калі з Беларусі з'ехала місія Сусветнай арганізацыі здароўя. Ярослаў Стешык, Белсат. Параду перамогі быць, прынамсі, у Расіі. Дакладную дату яго правядзення абвесцяць цягам бліжэйшых дзён, распавяла спікер Расійскага Савету Федэрацыі Валентина Матвіенка. Сярод ужо агучаных прапановаў дата 24 чэрвеня. Традыцыйная ж дэманстрацыя 9 траўня на Краснай плошчы адмяняецца. Пра змаганне з пандэміяй у Расіі і свеце мае калегі. Гэтак выглядаюць расійскія гарады ў перыяд каранціну. У Расіі за апошнія сотні вырасла колькасць новых выпадкаў заражэння коронавірусам. Ужо некалькі дзён запар паказнікі перавышаюць 3000. Агулам у краіне лічба заражаных набліжаецца да 30 000. 232 асобы памерлі. Адзіным афіцыйным свабодным ад заражэння рэгіёнам застаецца Горны Алтай. Сістэма цифровых пропусков. Тотальны кантроль, які ўвялі маскоўскія ўлады напярэдадні, прывёў да транспартнага калапсу. Сітуацыю ўдалося ўзяць пад кантроль толькі пад вечар. Маскоўскія ж улады з аднаго боку абяцаюць дапамогу бізнесу, з другога выкарыстоўваюць фінансавую дубінку. Гэтак толькі сталічныя крамы ўжо аштрафавалі больш як на 20 мільёнаў расійскіх рублёў за невыкананне нормаў дыстанцыі паміж працаўнікамі і пакупнікамі. Прадстаўнікі Сусветнай арганізацыі здароўя прызнаюць, з усходняй Еўропы прыходзяць трывожныя навіны. Станоўчыя сігналы кантрастуюць з інфармацыяй, якая прыходзіць з іншых краінаў, уключаючы Вялікую Брытанію, Турцыю, Украіну, Беларусь і Расійскую Федэрацыю. Наступныя некалькі тыдняў будуць крытычнымі для Еўропы. Казахстанскія ўлады аднымі з першых пачалі прымаць жорсткія захады. Межы закрылі яшчэ ў пачатку сакавіка, а месяц таму ў краіне ўвялі надзвычайнае становішча. Пры гэтым рэжым робяць больш жорсткім і на рэгіянальным узроўні. Напярэдадні ў заходняй казахстанскай вобласці пасля з'яўлення інфармацыі аб павелічэнні ліку заражаных улады абвесцілі пра закрыццё рынкаў, пошты, банкаў і спынілі пасажырскія аўтобусы. Некалькі дзён таму ў інтэрнэце з'явілася відэа стыхійнага мітынгу персаналу бальніцы ў горадзе Атырау на захадзе Казахстану. Медыкаў абурыла інфармацыя пра новыя ўмовы каранціну для іх. У выніку затрымалі мясцовых журналістаў. Цяпер у Казахстане фіксуюць больш за 1300 выпадкаў заражэння коронавірусам. Хвароба забрала жыцці 17 чалавек. Улады паведамляюць пра арышты і штрафы за парушэнне рэжыму надзвычайнага становішча. Лік пакараных ужо перавысіў 5000. Праваабаронцы заяўляюць, пад прыкрыццём эпідэміі улады пачалі маштабны наступ на правы чалавека. Ян Маравіцкі, Юрый Салодкі, Белсат. Ратаваць айчынныя прадпрыемствы ў часе крызісу. Гэткая задача стаіць перад беларускім урадам. Аднак толькі сваімі сіламі не здолеем. Афіцыйны Менск звярнуўся з просьбай вылучыць крэдыт да шэрагу міжнародных структураў. Ігор Кулей падрабязней. Улады Беларусі актывізаваліся ў пошуку крэдытных сродкаў. Толькі цягам гэтага тыдня высокія чыноўнікі згадвалі дапамогу ад Еўразійскага ды Еўрапейскага фондаў стабілізацыі і развіцця, Сусветнага банку, Міжнароднага валютнага фонду ды шэрагу іншых арганізацыяў. Предполагаемый объем средств, которые мы можем получить в текущем году, может составлять от 500 миллионов до 900. На что они пойдут? Они являются источником для обеспечения общей макрофинансовой сбалансированности. Следует быстро адаптировать деятельность Евразийского фонда стабилизации и развития и Евразийского банка развития под актуальные нужды экономики. Фонду надо поставить задачу и дать право оперативно принимать решения об упрощенном порядке предоставления помощи. Розныя крыніцы фінансавання, розныя умовы і мэты. Напрыклад, $1 мільярд, па які да Еўрапейскага банку рэканструкцыі і развіцця звярнуўся першы віцэ-прэм'ер Дмітрый Круты, можа пайсці толькі на падтрыманне тых, хто ўжо ўдзельнічаў у праектах гэтага банку. Европейский банк реконструкции и развития готов выделять средства под достаточно, как правильно сказать, немалые проценты.
То есть это будет не льготное финансирование. Глобальны крызіс, як вынік пандэміі, ужо прывёў да істотнага росту беспрацоўя ў шэрагу краінаў свету. Толькі ў ЗША больш за 10 мільёнаў амерыканцаў засталіся без працы. Беларусь, у адрозненні ад развітых эканомік, не можа пераадолець крызісу без вонкавай дапамогі. Беларусь сутыкнулася са складанасцямі ў рэфінансаванні ўласных даўгоў. Прыватнасці зараз замер сусветны рынок еўрабондаў, таксама праблемы з атрыманнем крэдытаў міждзяржаўных ад Расіі. Ёсць у руках беларускіх чыноўнікаў яшчэ адзін інструмент дапамогі, пра які ў інтэрв'ю газеце «СБ Беларусь сегодня» распавёў экс-прэм'ер Михаил Мясніковіч. Друк незабяспечаных грошай. Цяпер па гэтую захаду па ўсім свеце сягае ўсё больш урадаў. У мінулым яе неаднаразова выкарыстоўвалі і ўлады Беларусі, але яна мае і адваротны бок. Мне могуць запярэчыць, што гэта негатыўна адаб'ецца на курсе нацыянальнай валюты ды інфляцыі. Так, гэта праўда, але трэба падтрымаць сферу матэрыяльнай вытворчасці ды паслугаў і плаўна выйдзем з крызісу. Пытанне толькі ў тым, хто атрымае гэтую дапамогу. Як і заўсёды, стратныя дзесяцігоддзямі дзяржаўныя гіганты ці тыя, хто зможа ў посткрызісны час стацца драйверам росту. Існуе вялікая рызыка, што грошы, надрукаваныя ў Беларусі для ўратавання эканомікі ў гэты крызісны час, на самай справе пойдуць у неэфектыўныя, часта карумпаваныя схемы падтрымкі дзяржаўных прадпрыемстваў, якія самі па сабе не жыццяздольныя і хутчэй тармозяць эканоміку, чым яе ажыўляюць. У той жа час ратаваць беларускі сярэдні і малы бізнес урад не спяшаецца. Нягледзячы на тое, што на сёння ў ім занятыя 40% ад усяго працаздольнага насельніцтва, ніякага канкрэтнага пакету дапамогі прадпрымальнікі дагэтуль не пабачылі. Ігор Кулей, Белсат. Асуджаных па антынаркатычным 328 артыкуле крымінальнага кодексу Беларусі можа чакаць палёгка. Прамэтазгоднасць сёлетняй амністыі, прысвечанай 75-годдзю перамогі СССР у Другой сусветнай вайне, сёння на адмысловай нарадзе разважаў Александр Лукашенко. Ці прыслухаліся ўлады да заклікаў актывістаў дэкрыміналізаваць суворы артыкул? І каго яшчэ закране амністыя? Усевалад Шлыкаў. Узважаны падыход да асуджаных за наркатычнае злачынства і жорсткае стаўленне да карупцыянераў. Калі яшчэ нядаўна меркавалася, што апошніх амністыя не закране, сёння кіраўнік краіны, відаць, перадумаў. Отдельный список и прежде всего как приложение к указу мне на стол. А то мы там повыпускаем сейчас друзей и родственников некоторых чиновников. И я внимательно посмотрю, какие еще преступления они осуждены. Якія карупцыянеры будуць вызваленыя і якім чынам гэта будзе вырашацца, невядома. Выглядае, што гэтак жа, як і ў выпадку з антынаркатычным артыкулам, дзе абяцаюць кожную справу разбіраць асобна. Ответственность за такую молодежь лежит в том числе и на нас, взрослых. Не смогли уследить за этими подростками ни родители, ни педагоги. Бесспорно прослеживается недостаточность профилактических мер со стороны государственной системы. Як тлумачыў кіраўнік МУС Юрый Караев на пачатку тыдня на тэлеканале «Беларусь-1», для тых, хто спадзяецца на амністыю, існуюць тры галоўныя крытэрыі. Вязень мусіць адбыць прынамсі палову тэрміну, будзе ўлічвацца ягонае стаўленне да правапарушэння, а сваякі маюць узяць на сябе адказнасць за амніставанага. Пры гэтым пакараныя паводле наркатычных артыкулаў на вызваленне могуць не спадзявацца. Ім толькі скароцяць тэрмін зняволення на 1 год. Да і тое не усім. Даже президент сказал, что закоренелые преступники, прежде всего, 4-я часть, это все первоходы. Это уже не закоренелые преступники. Ведь преступления, совершенные по части 4, прежде всего они начинаются, если закоренелые, с наркотрафика, который организовывается. А ведь они не организовали этот наркотрафик. Сярэднія тэрміны паводле артыкулу 328 8-12 гадоў. Амаль кожны трэці з прыкладна 35 тысячаў зняволеных у нашай краіне сядзіць паводле наркатычнага артыкулу. Абсалютнай большасці ўжо паўнагадовым нават не зменшыць пакарання. В общем-то, они остались полностью неудел. И куда бы мы ни ходили, говорят, что мы плохо воспитали детей, и это действительно преступники. Поэтому, знаете, мы будем предпринимать шаги, мы постоянно будем все-таки посещать и наших депутатов. Цяпер рух «Маці 328» чакае адказу на свой зварот пра часовае вызваленне з-пад пакарання асобаў, што не здзейснілі цяжкіх злачынстваў. Пакуль не суцішыцца пагроза пандэміі. Праваабаронцы заклік падтрымліваюць, але ў тое, што ўлады пойдуць насустрач, не вераць.
Мы видим, что, в принципе, государство не придает, скажем так, должного внимания этой проблеме вообще в целом коронавируса, да, и в целом обществе, не говоря уже про тюрьмы. Мы не видим, чтобы государство, да, там, в лице ДИН, Следственного комитета, прокуратуры сказало, что нам действительно в пенитенциарной системе, в том числе в СИЗО, необходимо принять какие-то меры. Мы видим, что такие меры хотя бы есть в России. Між іншага, расійскіх вязняў не возяць на суд, а ладзяць відэасувязь. Кожнага 10-го зняволенага, перадусім за лёгкія злачынствы, вызвалілі ў Францыі. Часова выпускаюць з месцаў пазбаўлення волі каля 85 тысяч вязняў і іранскія ўлады. Усевалад Шлыкаў, Белсат. Коронавірус ударыў не толькі па бізнесе, але таксама па сацыяльных праектах. Гэтак цяпер цярпіць валанцёрская грамадская арганізацыя «Водгук», што дапамагае беспрытульнікам, забяспечвае іх ежай, адзеннем і лекамі. З якімі праблемамі сутыкнуліся валанцёры і як ім можна дапамагчы? Тацяна Ўласенка. Каля сотні чалавек з Менску і рэгіёнаў, якія з розных прычынаў апынуліся на вуліцы ды не атрымалі дапамогі ў сацыяльных службах, ужо не першы год сцякаюцца сюды на Матусевіча. Тут пакормяць, часткова дапамогуць з адзеннем і медыкаментамі. Сёння на абед вугорскі салат, грыбны суп, тушаная ды запечаная бульба з рыбаю. Очень хорошо, спасибо. Если есть необходимость, мне помогали лекарствами. И вот питание спасает, потому что у меня на данный момент другого варианта нет. Кіруе кухняю місіянер і таленавіты кухар Валерый Яранкевич. Ён умее адшукаць танныя прадукты, сам робіць нарыхтоўкі для страваў. Тое ж зерне на кашы тут перамолваюць самастойна. А ў суседнім памяшканні разам са сваімі паплечнікамі спадар Валер вырошчвае грыбы-вешанку. Вось так гэта выглядае, я сама бачу ўпершыню. Пластыкавыя пакеты набіваюцца апілкамі і грыбніцаю. Грыбы растуць вельмі хутка, амаль штодня бяздомнікі частуюцца смачным грыбным супам. Але ў зладжаную працу валанцёраў пандэмія ўнесла свае карэктывы. Працаўнікі прытулку заклікаюць бяздомнікаў апрацоўваць рукі санітайзерамі і носить маски. Изменилось то, что мы начали больше обращать внимание на санитарные нормы. То есть закупили вещества, которые необходимы для мытья зала, для обработки рук, стен. То есть все это требует, конечно, дополнительных затрат. Валанцёры робяць усё магчымае, але хіба можна пракантраляваць людзей, якім і жыць няма дзе. І цяжка знайсці грошы на самае асноўнае. Далёка не кожны справіцца з новымі выдаткамі. Я придерживаюсь такой позиции, чему быть, тому не виноват. Маски вот нам здесь выдали, сейчас и маски дали. И обязательно обрабатываю руки, давали разовые эти влажные салфетки с собой всегда. Руки мою, маску ношу, все. Захожу, где есть эти специальные средства. Праз коронавірус спынілася дапамога замежных спонсараў, не стае фінансаў на аренду памяшкання і на харчаванне, не тое, што на санітайзеры. На шчасце, знайшлася дапамога ў дома. Ателье «Коралкор» ахвяравала «Водгуку» 200 застерагальных масок. Мы в Инстаграме и в Фейсбуке сделали пост о том, что готовы раздать бесплатно всем желающим 200 масок. Первая сотня ушла за 2 часа, вторая сотня ушла за 3 часа. Но мы видели, что потребность в этом есть. На нас вышли организаторы приюта и попросили помочь прежде всего сначала своим сотрудникам. Конечно, мы не могли отказать. Далей на сродкі аховы грамадская арганізацыя «Водгук» шукае грошы самастойна. Платформа імёны ўзяла іх у праект. Ёсць рахунак, на які можна зрабіць унёсак. Валерый Яранкевич пра сваю дзейнасць крута змяніў жыццё не аднаму бесхацінцу, але цяпер дапамога патрэбная і самой валанцёрскай арганізацыі. Тацяна Ўласенка, Белсат. Ані каранціну, ані строгіх захадаў засцярогі ад каранавіруса не маем. Але ў гэтай сітуацыі беларусы працягваюць браць ініцыятыву ў свае рукі. Актыўна збіраюць грошы на куплянне і выраб ахоўных масак і касцюмаў для медыкаў. Наста Каханович падрабязней.
12 тысяч оборонных шчыткоў вырабілі ў менскім хакерспейсе. Для медыкаў яшчэ прынамсі столькі ж варта зрабіць. Дзеля гэтага фонд добра «Новае радио», прадстаўніцтва Xiaomi ў Беларусі, агентства Little Mo і «Чацвёртае вымярэнне» зладзілі 10-гадзінны онлайн дабрачынны музычны канцэрт. У ім взялі ўдзел больш як 20 беларускіх выканаўцаў. Компания Xiaomi перечислила 20 тысяч белорусских рублей на счет Минского хакерспейса для изготовления средств защиты для наших медиков, чтобы они максимально себя обезопасили. Вы можете зайти на сайт Добролайф, там внизу в контактах будет указаны способы оплаты, какие только возможны. Это может быть и как СМС, и, точнее USSD-запрос, так и по звонку можем перечислить деньги на счет. Это очень хорошее просто дело, тем, что мы сейчас занимаемся, это очень круто. Нужно помогать, если мы можем чем-то, хотя чуть-чуть помочь медикам сейчас в такой ситуации, почему бы и нет, и не сделать. Дякую великий, это был франкомовный музычный проект Parrots of Planet. Смотрите наше выступление, сейчас как раз в карантине есть время, на Белсат Music Live. Стоя с тобой на сцене, рядом и до финала, это была лишь роль второго плана. Каждый присоединился в том формате, в котором он смог, поскольку сейчас все-таки у нас режим самоизоляции очень желателен. Часть артистов приехала сюда на лайв-спот Саунд-кафе, а часть выходит в эфир из своих квартир, то есть такие, знаете, импровизированные квартирники. Не здольны припинить планету эту, я забывал свое имя. Яшчэ адзін удзельнік дабрачыннага марафону – музычны праект «Юзарі», які прадстаўляў Беларусь у 2015 годзе на Еўрабачанні. Юрый, раскажыце, чаму вы вырашылі взяць удзел? У гэтым дабрачынным праекце? Ну, слухайце, насамрэч, мы павінны трошкі дапамагаць адзін аднаму і рабіць гэта, ну, якія-небудзь хоць крокі. Але вось я ўсё ж такі кажу ўсім дзякуй медыкам тым, якія ўсё ж такі там, не гледзячы ні на што, проста дапамагаюць і робяць гэта больш, чым можа быць даже патрэбна. Спытаеш, для чаго сябе я перамог. Настя Каханович, Белсат.